ходзіцца на гэтым эфіры. Прыкладна ніхто, адзін чалавек ёсць, прывітанне, адзін чалавек. Нядзеля, вечар, я парабіў большасць сваіх прац, якія я мусіў зрабіць, калі вы бачыце, не, вы тут не ўбачыце, але часткова відзік рухаецца, наступны выпуск відзік рухаецца да фінальнага, да свайго фінальнага стану. Значную частку з яго я ўжо зрабіў, таму цяпер самы час крыху адпачыць, крыху прывесці, уключыцца ў флоу, у вось гэты струмень стратэгічнага мыслення і вярнуцца да праходжання Crusaders Kings 3 праходжання. Я ніколі ніводную Crusaders Kings 3 партыю не даводзіў да канца, таму будзе цікава, калі з Белай Русью гэта ўсё ж такі атрымаецца. Калі вы памятаеце, хутчэй за ўсё не, але мінулым разам у нас было ажно 4 вайны. Адна вайна у нас была вось за гэтыя землі, Карасцень, Тураў і Дубровіца. Іншая вайна у нас была, калі на нас літоўцы напалі. Як вы бачыце, літоўцаў тут больш няма. Гэтыя землі ўжо інкарпарыраваны ў беларускую дзяржаву. Перакладаў крызіс арыгінал і зараз перакладаю. Цікава. Так, я пераключыў на больш добры выгляд. Вось, з літоўцамі мы разабраліся, з Туравам мы разабраліся, дзякуючы вось гэтай велізарнай краіне, якая распаўзлася ўжо да амаль што цэнтральнай Еўропы, ад Чорнага мора, ад стэпаў вось гэтых. Малдовія, Молдавія, Молдова, Малдаванне становіцца такой значнай сілай на кантыненце у вось гэтым нашым кавалку света, і пакуль што з імі сам-насам супраць іх мы не выступалі. Яны даволі такія заваёўнікі, у іх моцны князь Арпад Аль-Мафшы, за якім будзе цяжка, і у іх ёсць амаль што 7,5 тысяч войска. Гэта шмат. У нас 4,5 тысячы, у нас тут яшчэ ёсць наўгародцы, з якімі мы пакуль што не сябруем, у іх 4,5 тысячы, але вось з гэтым наследнікам каралеўства Новгарад мы ўжо запартнёрыліся, мы аддалі за яго сына нашу дачку Алену Русланаўну Крывіч, якая, як вы бачыце, вельмі не вельмі, мякка кажучы, вось была верагоднасць, што яна будзе галоўным наследнікам усёй нашай імперыі, усяго наша каралеўства Белая Русь, але, дзякуй Богу, у нас знайшоўся іншы спаткаемца, нарадзіўся сын Руслан Русланович, які пакуль што выглядае на тое, што адзіны, хто забярэ сабе ўсе землі свайго бацькі, у яго будзе і вождзіцтва Мінск і Полацк, то бок вось гэтыя землі усе адыдуць яму. Дарэчы, гэты Полацк яшчэ як-небудзь атрымаць, але пакуль што гэта не атрымаецца. Вось, карацей, сітуацыя такая. Мы з большасцю з паўстаннем, якое ў нас тут было, мы разабраліся. Дзякуючы дзякуючы Малдове мы, карацей, змаглі хуценька заваяваць вось гэтыя 3 правінцыі Тураўскага княства. І, як вы бачыце, з часам у нас атрымалася яшчэ да сябе прылучыць літоўскія землі. Вось тут нечаканасць адбылася такая, вось гэты дзіўны выраст, нарост, не ведаю, як гэта назваць, правильно, Молдова. Так, я ведаю, як Молдова, просто мяне бянтэжаць надпісы, якія тут ёсць, калі іх чытаю. Чамусьці вось гэтыя польскія, мазурскія, хто іх тут галоўны? Мацей Трэпетны, Трапятун, карацей, ён вырашыў сам пайсці да нас у васалы. Ён сам гэта прапанаваў, хаця звычайна такое не здараецца ў гульні, таму што ў нас з ім розная культура. Я не яго прамы сюзерэн. Яго прамым сюзерэнам павінен быць хтосьці з умоўна
ці з герцагства Вісляне, якое зараз у складзе Малдовы, ці з каралеўства польскага. Але мы не каралеўства польскае, мы Белая Русь. Таму гэта было для мяне даволі дзіўна, што ён усё ж такі вырашыў далучыцца да Белай Русі. Не, гульня не мае беларусізатара. Я глядзеў, ёсць магчымасць яе даволі проста беларусізаваць, але зразумела ж, гэта на ўзроўні машыннага перакладу гэта будзе карацей, тут вельмі шмат усялякіх тэкстаў, насамрэч шмат усялякіх тэкстаў. Просто так прагнаць праз чат GPT гэтага будзе недастаткова, трэба будзе яшчэ рукамі вельмі шмат пераглядаць, каб гэты пераклад быў даволі такога высокага ўзроўня. Вось, пакуль што мы знаходзімся ў стадыі міру. Мы чакаем, калі памрэ кароль Новгарада, тады яго месца зойме яго наследнік, і з гэтым наследнікам у нас ужо будзе саюз, то бок мы сябе з поўначы нейкім чынам будзе нам карацей бяспечнай, і з гэтым саюзам у нас ужо будзе больш нейкай моцы супраць Малдовы у выпадку, калі яны вырашаць на нас напасці. Пакуль што у нас з нашых саюзнікаў у нашым звязе абарончым ёсць толькі Сілезія 2700. Гэта ў прынцыпе не кепска, улічваючы наша, то гэта атрымоўваецца 6-7-700 10 такс. І таксама Олег, карацей, яшчэ 800 чалавек у арміі. Пакуль што становішча такое вельмі хісткае. Я спадзяюся, што Малдова на нас все ж таки не будзе бліжэйшым часам нейкім чынам атакаваць, нападаць, але ёсць яшчэ адна цікавостка, якую можна было б у тэорыі зрабіць. Мы маглі б стаць агулам даннікамі гэтай краіны. То бок падпарадкавацца Малдове. У такім выпадку у нас з'явіцца перамір'е з Малдовай на бліжэйшыя 5 гадоў. Яны на нас хутчэй за ўсё не нападуць цягам гэтага тэрміну. І мы тут будзе вось такі цікавы пункт гарантыі уладара. То бок, калі на нас хтосьці нападзе, то уладар мусіць будзе ўмяшацца ў гэтую вайну, прыйсці нам на дапамогу. Вось. Прытым мы не павінны будзем у яго войны уступаць, і мы можам нават узяць такую агулам маленькую даніну яму плаціць, агулам нават лічы, што нічога, не, штосьці будзем. У нас будуць нізкія падаткі, мы не будзем перадаваць прэстыж, у нас захаваецца гарантыя уладара, і мы не будзем уступаць у яго войны. То бок, у будучыні перакласці поспехаў, канешне, калі атрымаецца ў цябе, гэта будзе цудоўна, але сапраўды гэта такая няпростая, як мне падаецца, справа, таму што трэба ведаць троху кантэкст гэтай гульні, кантэкст нейкі гістарычны, пэўна. Карацей, трэба у яе даволі глыбока занурыцца, каб гэты пераклад апынуўся такім не ўзроўня Фаргуса, а штосьці сапраўды такое якаснае. Вось, то бок ёсць некалькі такіх цікавых варыянтаў, і ў прынцыпе стаць даннікам, магчыма, гэта было б на дадзены момант і някепска. Мы маглі б тады спакойна, не зважаючы на пагрозу з боку Малдовы, заняцца тым, што далучылі б да сябе Чарнігаў, вось гэтую зямлю, таму што хутчэй за ўсё Чарнігаў зараз не з'яўляецца даннікам Малдовы, і хутчэй за ўсё зараз у Малдовы ідзе іншая вайна, але яны таксама могуць аб'явіць вайну і Чарнігаву, і яшчэ большая стане працягласць мяжы паміж нашымі дзвюма краінамі. І я, ў прынцыпе, не хацеў бы ўвязвацца ў нейкія іншыя войны, калі ў мяне ёсць такая пагроза з поўдня. Да таго ж, мы вельмі добра стартавалі ў гэтай гульні. Стартавалі настолькі добра, што ў нас на працягу 10 гадоў не было, лічы, што ніводнага месяца без войнаў. І гэта былі войны, у якіх мы наступалі.
і таму у нашых васалаў не вельмі добрае зараз меркаванне пра нас. Да прыкладу, если паглядзець на які-небудзь Пінск, тут 32 з плюсам, гэта выдатна, але як вы бачыце, то мы зараз маем такі негатыўны мадыфікатар наступальнай вайны мінус 65. Кожны месяц гэты мадыфікатар зніжаецца, але для таго, каб ён знізіўся да нейкіх такіх больш-менш разумных велічынь, трэба, каб прайшоў насамрэч не адзін год. Таму пэўна. Таму, пэўна, мне б хацелася пажыць у міры, але ў той жа час у нас такая гонка з Малдовай за тое, хто ж па выніку паспее сабе захапіць больш земляў. Можна, дарэчы, паглядзець, што пра яго думаюць яго вассалы. І яны... гэта што яны думаюць пра мяне, а пра сюзерэна свайго яны думаюць, што там таксама ёсць наступальныя войны, якія ўжо цягнуцца вельмі доўга, мінус 73, то гэта такая не вельмі, для іх таксама не вельмі недобрая лічба. Але агулам у нас, если так прыгледзецца, то няма нейкіх зараз праблемных васалаў, не ўлічваючы вось гэтага яцвяга і вось гэтай скарасцені дзяўчынкі, зусім новых нашых васалаў. Таму было б някепска зараз яшчэ далей адгарадзіць вось гэтыя землі ад Малдовы і ўсё ж такі захапіць сабе Чарнігаў, улічваючы, што гэта вайна можа быць насамрэч даволі хуценькай. У іх толькі там 3000, у нас амаль 8000 з усімі саюзнікамі. Канешне, саюзнікаў мне б не хацелася насамрэч у гэтую вайну заклікаць, іх лепш выкарыстоўваць пры нейкіх такіх абарончых войнах. Таму, пэўна, я ўсё ж такі пакуль не буду сплочваць даніну Малдове і абяру шлях вайны з Чарнігавым. Апошняя вайна, апошняя невялічкая вайна, пасля якой я спадзяюся, што можна будзе на некалькі гадоў заспакоіцца і адбудаваць, скажем так, сваю карму сярод сваіх падданых, заняцца нейкімі ўжо ўнутранымі справамі нашай дзяржавы. Таму, пэўна, так мы зараз і зробім, толькі ёсць адзін нюанс. Трэба паглядзець, што мы можам тут стварыць. Герцагства Літва, гэта добра. У нас зараз даволі нізкая легітымнасць, таму што вось наш паказчык легітымнасці, ён зараз чаканы паказчык легітымнасці, ён адлюстроўваецца вось такім сцяжком. То бок гэта тое, што нашыя васалы чакаюць узровень легітымнасці, які яны чакаюць ад нас. І ён даволі нізкі, яго трэба было б павысіць. 445, хутчэй за ўсё, там будзе дзесьці каля 500 не патрэбна, каб было гэтых балаў легітымнасці. Таму, калі мы, напрыклад, ствараем герцагства Літва, мы тут атрымоўваем 25. Таму агулам у нас атрымаецца 25 470. Нам дзесьці трэба будзе раздабыць яшчэ 30 легітымнасці. Дзеля гэтага нам прыйдзецца, да прыкладу, зрабіць які-небудзь пір ці паляванне, ці выправіцца у пілігрымку у якую-небудзь святую зямлю. Дарэчы, куды мы можам схадзіць, давайте паглядзім. Куды не пойдзеш, паўсюль нейкія непрыемныя будуць ворагі, хутчэй за ўсё, таму што тут зараз Малдаванія, тут у Сольцах Новгарад. Карацей, хуценька атрымаць патрэбны ўзровень легітымнасці у нас не атрымаецца, таму, пэўна, зараз мы і прапусцім вось гэта стварэнне герцагства Літва, яно зараз для нас не актуальна. Тым часам наш наследнік, наш спаткаемца Руслан Русланович, ён ужо дасягнуў узроста 7 гадоў, нават 6 гадоў, і мы мусім аддаць яго ў навучанне камусьці, каб з яго вырас добры кіраўнік. За 4 месяцы пераклаў 4 гульні, Among the Sleep, Outlast 2. Зараз робіцца Беларусязар, Cry of Fear і Crysis, арыгінал. Віншую, гэта вельмі цудоўна, калі цябе такая хуткі, як яго называюць,
хутка праца спорыцца, гэта вельмі цудоўна. Чым больш нейкіх беларускіх гульняў, ну як не беларускіх, гульняў з беларускай лакалізацыі, тым я лічу лепш. Вось з таго, што, дарэчы, вельмі проста лакалізаваць, як ідэю я табе магу падкінуць і ў тое, у што гуляе шмат людзей, гэта RimWorld. Там агулам не так шмат, як мне здаецца, тэкстаў, і нашмат прасцей будзе з перакладам. Тэкставая база там нашмат меншая. Як мне падаецца, калі браць ванільную менавіта гульню, там ужо зразумела з нейкімі дадаткамі, пэўна, будзе выходзіць ўсё больш і больш. Вось, нам трэба вырашыць, каму мы хочам аддаць нашага сына ў навучанне, і тое, што я бачу, у нас толькі два варыянта. І гэтыя абодва варыянты не вельмі, мякка кажучы, цудоўныя, таму што толькі вось тут у Волхва Іллі ёсць 25 вучонасці ў гаўне мачонасці, але праблема ў тым, што вучонасць на дадзеным этапе гульні нам не асабліва важная. Таму што нам куды важней, каб ён быў добрым ваяром ці добрым у кіраўніцтве, добрым адміністратарам, ці на зусім, калі кепская, каб ён быў хоць якім-небудзь дыпламатам. Наша каралева можа быць, але, дарэчы, калі паглядзець, то і Волхв, мякка кажучы, ужо хуценька мусіць памерці, і нашая жонка, нашая каралева таксама знаходзіцца ў кепскім стане, і ёй таксама пэўна хутка прыйдзе гамон. Было б цудоўна, калі б мы змаглі знайсці і запрасіць да нашага двара якога-небудзь скіловага персанажа, які мусіць быць, напрыклад, так, яны знаходзяцца ў нашым дыпламатычным радыусе. Гэта не нейкія кіраўнікі, і так, гэта не нейкія кіраўнікі, нават так. Ну так. Нам не важна, якое там кіраўніцтва, якая форма кіравання там, якія погляды, дарослыя, так, дарослыя мусяць быць. Гэта мусіць быць хтосьці, ці мужчына, ці жанчына, таксама не важна. Некія ўласцівасці, сямейныя, гэта не важна, гетерасексуальнасць таксама не асабліва, яны мусяць быць на волі, яны мусяць, агулам гэта ўсё, яны мусяць быць нашага славянскага язычніцтва, яны лепш, канешне, калі яны нашай культуры русінскай, і агулам худародныя, але давайте паглядзім агулам, што тут можна выбраць, што нам ужо адсарціравала. Самага лепшага меркавання пра нас глядзім людзей і глядзім, хто тут ёсць з больш-менш такімі някепскімі статамі, альбо дыпламаты нейкія, інтрыганы, гэта мне не цікавіць такое. Інтрыганы, вучоныя, гаўне мачоныя. Так, і тут таксама вось Ірына нейкая ёсць, у якой ёсць яна выдатны стратэг. Было б цудоўна яе да нас запрасіць, калі ж яна, канешне, не, яна на гэта не пагодзіцца, таму што яна разам са сваім сюзерэнам яна з'яўляецца кіраўніком. А гэта ейная... зразумела. То бок, мы можам высвабодзіць вось гэтую, зразумела ж, за выкуп гэтую пані з Дубровіцы. І, магчыма, пасля гэтага мы зможам паклікаць пані Ірыну. Калі яна, канешне, яна застаецца рэгентам, таму што ёй 13 гадоў, я дачцэ, зразумела. Яна да нас не пойдзе. Халера, неяк усё выглядае так не вельмі добра. Вось, магчыма, гэтая пані Забава, мы яе зможам запрасіць 0, каля 0. Амаль што добра, але, на жаль, яна да нас не хоча ехаць. І агулам, так, гледзячы, пані Людміла, чамусьці ўсе, хто... О, вось, пані Людміла.
пані Людміла да нас гатовая далучыцца, мы яе запрашаем. Яна зараз прыедзе і мы папросім, каб яна ўжо даглядала за нашым дзіцяткай, сыначка, карзіначка, каб з ім усё было выдатна. Вось, вучыце, пані Ірына. Ты ж Ірына, не, пані Людміла, прабачце. Всё. Наш спаткаецца, наследнік, ён будзе ўжо вучыцца. Спадзяёмся, што вывучыцца на такого добрага чалавека. Мы пакуль што ўсіх за выкуп, каго можам, паадпускаем і можам урасце рухацца далей з аб'яўленнем вайны Чарнігаў. Мы хочам захапіць увесь Чарнігаў, зрабіць гэта пажадана хуценька. Можам, конечно, пачакаць, пакуль у нас яшчэ крыху падкопіцца войска. 300, літаральна 300 чалавек. Але, пэўна, я ўжо гэтага чакаць не буду, таму што кожная хвіліна у нас тут лічыцца. Кожная хвіліна нам патрэбная. Войскі адразу ж адпраўляюцца ў Чарнігаў. Пры выдатным, калі ўсё атрымаецца выдатна, калі асада Чарнігава пойдзе добра, то мы можам там захапіць якіх-небудзь такіх значных карцей вязняў атрымаць, і гэта вельмі моцна можа падкінуць уверх наш вось гэты працэнт да перамогі, што дазволіць нам хутчэй гэтую вайну. Дастаткова карацей будзе аблогі, каб гэтую вайну скончыць. Так, я не разумею, чаму ты да гэтай пары тут стаіш, я цябе ўжо даўным-даўно, здаецца, выправіў. Так, ты у нас лагіст, а ты у нас хто? Ведаеш брод. А ці ёсць у нас хто-небудзь, хто добры ў амблозе? Не, здаецца, нікога з такіх няма. Ну, як ёсць. Так, а вось гэта, дарэчы, нечакана. Глядзіце, на нас напалі адтуль, адкуль я не чакаў. На нас напалі з поўначы, з Новгарада. Чалавек з сынам якога я знаходжуся ў звязе, у саюзе. Так, ён з намі ў саюзе. Чалавек, які ўжо мусіў бы даўным-даўно памерці, таму што ён, як бачыце, у яго дэмэнцыя. І ён мусіць хутка памерці. Я спадзяюся, што ён гэта зробіць. Забіць яго, на жаль, не змагу даволі хуценька. У мяне не так шмат, не так добра, карацей, прапампавана вось гэтае інтрыганства. Гэта мне нічым не дапаможа, таму мы мусім паклікаць зноў жа нашага сілезскага сябра на тое, каб ён далучыўся да нас у змаганні з Новгарадам за Полацк. Новгарад, дарэчы, хоча захапіць Полацк. Гэта кепска. Ну, як бачыце, як толькі распачалася вайна, на нас хтосьці нападае з поўначы. Вось такая непрыемнасць. Цікаваць, магу я сына яго, каб ён далучыўся супраць бацькі ў вайну, заклікаць. Не, магу толькі да Чарнігава, да захопу Чарнігава яго заклікаць. Але у нас зноў дзве вайны, і гэта, па праўдзе кажучы, кепска. Я нават не ведаю, як з гэтага зараз разруліваць. Тыпу хуценька, магчыма, паспрабаваць захапіць Чарнігаў усё ж такі, а потым пайсці і тут чакаць, пакуль прыйдуць новгарадскія войскі. 3800 у іх усяго. Дарэчы, ці ёсць у нас магчымасць каго-небудзь наняць? 279. Мы можам наняць максімум тут 730 чалавек, але гэта адразу ж, я так разумею, паменшыць нашу казну да такого крытычнага ўзроўню, дзе мы можам увайсці ў мінус і што ўжо будзе негатыўна адбівацца на агулам нашай гэтай меці, у якой мы зараз знаходзімся. Вітаначкі, Хведар.
Цяжкая сітуацыя, хуценька вайна супраць Чарнігава зноў аказваецца даволі такой не хуценькай. Трэба вырашыць, што рабіць. І хутчэй за ўсё, каб не расцягваць гэтыя войны, хутчэй за ўсё ж такі давайте адправімся на аблогу Чарнігава і пачакаем, пакуль прыйдзе падмога з Сілезіі, а там ужо будзем глядзець. Так, саюзнік далучаецца да нашай вайны. У той жа час саюзнік чый Новгарада таксама далучаецца, і у нас агулам мы ўжо знаходзімся, не так сказаць, каб у нейкай такой значнай большасці. Вельмі трэба, каб гэты наўгародскі кароль як-небудзь хутчэй памёр. Ці атрымаецца гэта ў яго? Не падобна на тое. Але так, аблога не вельмі хутка рухаецца. Тут 4 месяцы добра, тут 8 месяцаў. Наўгародскіх войскаў пакуль не бачна. Ёсць вось гэтыя чыесьці войскі Старнува. Вось гэтая зямля супраць нас яшчэ выступае добра. А хто яшчэ? Ага, адсюль, не, ну гэтыя далёка будуць. Колькі яны укладваюцца? 270, ну гэта зусім нязначнае. Штосьці не аб чым. А Сілезія тым часам далучаецца. А Сілезія, дарэчы, можа да нас і не далучыцца, агулам не прыйсці. Таму што яны зараз... Ой-ой-ой. Яны зараз змагаюцца супраць Угоршчыны. І гэта кепска. Добра, давайте спрабаваць як-небудзь хуценька залатвіць вось гэтую праблему з... Ай-яй-яй, бяда. Мы можам пазбавіцца Полацка. Гэта кепска. Так, одна асада у нас уже скончылася. Давайте паспрабуем яшчэ хуценька. Дзе тут такія ёсць цікавыя землі, якія можна аблажыць. Толькі калі сюды ісці, але тут я страчу шмат людзей, калі пайду. Таму мы пакуль што раздзелім гэтае войска на 2 паловы, каб яно не траціла у прадавольстве. Гэта ўсё роўно працягвае несці страты. Ну добра, зараз мы хуценька захопліваем Чарнігаў. Я спадзяюся, што гэта будзе хутка. Калі там атрымаецца захапіць якога-небудзь яшчэ дзіцёнка гэтага чарнігаўскага дзядзькі, ці яго самого, таму што ён зараз у Чарнігаве знаходзіцца, гэта будзе супер выдатна. Спадзяёмся на лепшае, рыхтуемся да горшага. Тым часам Полацк ужо захапілі. Не ведаю, як так хуценька атрымоўваецца ўсіх гэтых рабят так хутка захопліваць мае землі, але, як видите, іх даволі шмат. Іх даволі шмят, і гэта непрыемна. Так, Чарнігаў ёсць 91%. Трэба яшчэ крыху, можа быць, да прыкладу тут. Гэтым трэба даць перадыхнуць рабятам. Ну, а гэтыя, што паробіш? А яны, дарэчы, толькі адно вождзіцтва хацяць на гарачане. Ну так, толькі адну правінцыю, гэта яшчэ больш-менш лепш. З гэтым яшчэ, гэта я яшчэ перажыву. Але, канешне, будзе цяжка. Так, колькі тут часу? 7 месяцаў. Пайшлі вы сюды. Магчыма, тут будзе хутчэй. Віцебск пад аблогай. Тут 8 таксама месяцаў, не вельмі карацей. Так. Во. Добра, выдатна. Цана найму наймітаў мінус 30%. Магчыма, гэтым зараз, дарэчы, можна і скарыстацца. Да прыкладу, узяць вось гэтых рабят, сярод якіх 300 чалавек гэта прафесіяналы. Конніца, пікінеры. Давайте паглядзім, хто ў Новгарадзе агулам, што там за склад войскаў. Пікінеры 300 коней.
у іх вельмі добры склад войскаў, мушу сказаць, у нас значна горшы. У нас толькі 3 атрады прафесіяналаў, гэта лучнікі, пікінеры, дружыннікі. У іх неяк крыху зайздросна мне, карацей, з кім нам даводзіцца ваяваць. Так, тым часам, глядзіце, Чарнігаў. Яны таксама змаглі захапіць Смаленск. Крыху зменшылі ўзровень захопу, ўзровень перамогі, але вось зараз яшчэ трошачкі і мам надзея. Так, добра, з Чарнігавам разабраліся. Мы патрабуем усё. Мы забралі ўсё. Мы распускаем... Не, мы войска не распускаем, чакай. Мы глядзім на наше цяперашняе заваяванне. Мы бачым, што Малдова пакуль што змагаецца з Балгарыяй. Ім пакуль што не да нас. І нам трэба зараз падумаць, якім чынам і што мы можам зрабіць з Новгарадам. Пакуль што мы зробім адступленне ў Мінск. Тут у нас такая халмістая мясцовасць. Калі яны вельмі тупыя, магчыма, яны пойдуць нас атакаваць. Дарэчы, зараз, як вы можаце назіраць, войскі чамусьці проста ходзяць у Віцебск назад, нейкі глюк яны злавілі. Але гэты глюк ён дэманструе, што ў іх зніжаецца прадавольстве і, карацей, праз некаторы час войскі гэтыя павінны пачаць ужо несці страты проста з-за таго, што яны вось так ходзяць туды-сюды. І, магчыма, вось такі глюк у гульні, ён будзе нам на руку. Так, мы для пачатку аб'яднаемся. То бок, нашыя ворагі, яны самі сябе выматаюць. І ў той момант мы зможам на іх напасці, і нам будзе значна лягчэй. Ну, глядзіце, ось, проста ходзяць з Віцебска і назад. Ужо 5.195, 5.184, 5.172. Яны пакрысе, ім робіцца кепска. І, карацей, гэтым можна скарыстацца. І мы гэтым, пэўна, скарыстаемся, калі тут з'явіцца такі... вось, глядзіце, ўжо чарапы з'явіліся. І гэта добры знак. 4900. Што робіцца? Так, тым часам, добра, яны там ходзяць. У нас перавышаны колькасць даменаў, колькасць земляў, якімі мы можам кіраваць, таму што ў нас з'явілася ажно 3 новыя правінцыі. Нам трэба вырашыць, што з імі зрабіць, таму што яны будуць даваць негатыўны мадыфікатар на рознага кшталту. Так, а на што яны даюць мадыфікатар негатыўны? На наш Мінск яны даюць гэты мадыфікатар ці не? Так, а ці даюць яны яго на нашых васалаў? Да прыкладу, паглядзім на канцлера. Ніжэй зачаканую легітымнасць. Гэта не то, плямёны. Ну, я, дарэчы, не бачу гэтага. То бок яны, гэты негатыўныя мадыфікатары, яны працуюць хутчэй за ўсё толькі і выключна на заваяваныя землі. І таму што тут яшчэ, дарэчы, нізкі кантроль. Добра, з гэтым трэба неяк разабрацца. Не працуюць вось усе гэтыя будынкі, таму што перавышаны дамен. Давайте паглядзім, да прыкладу, у Лукомлі, у Віцебску, у Воршы, у Мінску, у Клецку. Усё па-людску, усё добра. Тут усё працуе як след. То бок, пакуль што мы гэтую праблему можам апусціць, не звяртаць на яе шмат увагі. Войны мы пакуль што не будзем аб'яўляць. З савета чалавека на пад'ём кантроля мы таксама не будзем адпраўляць, таму што мы зараз ваюем, нам патрэбна апалчэнне.
Можна создаць 2 герцагствы, мы сабе гэтага пакуль што не можам дазволіць. Перагаворы, саюз яшчэ адзін, выкуп гэта добра. Адпусціць я гатовы. Карацей, проста стаім і назіраем, як наўгародскія войскі самі сябе знішчаюць. Вось так ходзяць бесканечным маршам. Такім чынам ўсё і выйграецца. Цікава, што гульні ўжо колькі 6 гадоў, а да гэтай пары здараюцца вось такога кшталту багі, якія проста аблягчаюць, нашмат больш лёгкай робяць гэтую гульню. Так, тым часам у нас нейкая падзея унутрыгульнявая, і мы можам выправіцца на пошукі нейкага скарбу, ці выбраць павышэнне сабе баявога духа. Дарэчы, гэта было б някепска на 10 гадоў. Давайте гэтым зараз скарыстаемся, таму што калі мы пойдзем, да прыкладу, сюды, у нас ужо будзе +3 перавагі базавай над войскамі вось гэтых рабят. Не ведаю, да якога стану яны сябе тут змардуюць. Магчыма, што тут агулам нікога не застанецца. І, дарэчы, глядзіце, што здарылася. Зараз памёр усё ж такі, хутчэй за ўсё, магчыма, што ён ужо быў пры смерці, гэты чалавек, кароль Новгарада, і ён агулам, і войска не ведала, карацей, што рабіць, ці наступаць на Мінск далей, ці заставацца, і карацей, яны так вось хадзілі, па выніку яны пайшлі кудысьці назад. І цяпер дзіўная сітуацыя атрымоўваецца, мы ваюем з чалавекам, з якім у нас саюз. Мы можам здацца, аддаць яму нашай землі, але мы гэтага рабіць не будзем. Мы павінны паспець паспрабаваць ўсё ж такі паваяваць з ім, нанесці паразу нейкую гэтаму войску. Спадзяюся, што у нас гэта атрымаецца, калі нашыя войскі паспеюць да нас дайсці. Прошу бардзо, пані. Ой, што робіцца? Вы паглядзіце на гэта. Гэта было даволі блізка. Так, мы страцілі 700 чалавек, яны страцілі 900, плюс 20 баявога ліку. І тым не менш, у іх ўсё адно неяк даволі шмат людзей. 6400, наймітаў 3000 адразу. Магчыма, што нам трэба скарыстацца гэтымі наймітамі, якіх мы можам ужо нанялі, добра. Кагосьці нам трэба ўсё ж такі ўзяць. Конніца ці пікінеры. У іх, наколькі я памятаю, шмат пікінераў. Давайте яшчэ раз глянем на вось гэты экран, дзе можна яшчэ раз праверыць. У іх толькі 300 конніцы, гэта, то бок, нам браць пікінераў не вельмі пасуе, таму што такое. Але ў той жа час нам браць конніцу таксама не вельмі добра, таму што у іх ёсць пікінеры. І даволі шмат. Таму трэба яшчэ раз прыгледзецца і паспрабаваць знайсці, да прыкладу, штосьці вось такое, што нам можа быць па карману. Амаль 1500 чалавек. За 329. Магчыма, трэба ўзяць вось гэта. 398, 329. Давайте браць колькасцю. Наймаем на 3 гады. Контракт 329 залатых. Глядзім, дзе яны ў нас тут з'явіліся, ў Мінску. І мы з Мінска іх адпраўляем у Віцебск на падмогу, дзе ўжо стаяць нашыя войскі і чакаюць, пакуль вось прыйдуць гэтыя войскі. Яны зараз атрымаюць штраф за тое, што перасякаюць раку. Не, яны, дарэчы, чамусьці гэтага штрафа ў іх няма. Але у нас агулам перавага такая даволі значная. І мы даволі лёгка з імі распраўляемся. Пакуль працягваем стаяць,
чамусьці, калі мы збіраемся ісці перасякаць вось тут, то у іх ужо будзе перавага. Ну добра, давайте пачакаем. Добра, яны сыходзяць. Нам трэба адваяваць Віцебск нейкім чынам. Магчыма, нам лепш за ўсё зайсці ў Віцебск усё ж такі з гэтага боку, каб не перасякаць ваду, водную прастору, і рыхтавацца да таго, што яны зараз перагрупуюцца новгарадскія. Калі у нас атрымаецца хуценька аблажыць Полацк, дабіцца хуткай аблогі, хутка яго захапіць, 7 месяцаў гэта даволі шмат. Так, цяпер у нас усе войскі 6 месяцаў, гэта таксама даволі шмат. То мы можам выйсці ў плюс. Яны выканалі цэль сваю місію, захапілі Полацк, і таму у нас зараз мінус 45 у нашых умовах, і мы агулам зможам скончыць гэтую вайну нейкім статусам кво, дабіцца таго, каб ні наўгарадчане нічога не атрымалі, ні мы нічога не страцілі. І нагадаю, што ў нас агулам так-то саюз з гэтымі рабятамі, то хацелася б як мага хутчэй скончыць гэтую вайну, каб не атрымаць у плечы яшчэ і з поўдня. Вось, таму хуценька захопліваем Полацк і спадзяёмся, што так, супраць нас яшчэ нейкая фракцыя аформілася. Ой, Стурава дзядзька, якому я не падараваў яму, не памятаю. Ну, ён хутка памрэ, это не важна. Вось тут мы не падабаемся чалавеку. Вось, мінус 30 яшчэ дае перавышаны дамен, мінус 30 за каждую мясцовасць, за каждую зямлю. Таму нам ўсё ж таки прыйдзецца камусьці падараваць гэтыя землі. Давайте паглядзім, хто у нас з нашай сям'і, з нашых крывічаў больш-менш гэтага варты. Каму можна аддаць дрэва дынастыі. Дарэчы, можна аддаць, да прыкладу, нашым дочкам, пэўна, нельга. Я не памятаю, калі матрылінейны, тут не. Тут звычайны шлюб. Да прыкладу... Так, дзе моя дачка? Чакайце, дзе гулам я? Вось тут я... Гэтая ўжо ажанілася. Гэта мае браты. Гэта моя дачка. Вось яшчэ адна дачка. Яны яшчэ занадта маленькія. Той жа час усе мае браты, яны ўжо маюць нейкія землі. Не мае вось гэта пані, але ёй мы не можам... Ці можам? Не, славянскае язычніцтва не дазваляе нам дараваць тытулы жанчынам, таму прыйдзецца камбіноваць, штосьці выдумляць іншае. Давайте паглядзім, хто тут ёсць. Будзем глядзець мерытакратычна на гэта ўсё, то бок хто лепш выглядае, у каго нейкія лепшыя войшалк. Не, літоўцам мы нічога не можам даць, на жаль, таму што яны пра нас нізкага меркавання. Але вось гэты Владыслав, ён у прынцыпе не кепскі чалавек, калі так прыгледзецца, вучоны, гаўнемачоны. Канцлера у нас, дарэчы, няма. Давай, ты станеш канцлерам. Можа, падабрэеш крыху. Валхва у нас таксама няма, і гэта кепскі варыянт. Можа, яму ўсё ж такі запрасіць яго мы не можам, але можам дарваць яму тытул. Добра, давайте аддамо яму Чарнігаў. І ён адразу нас не любіць. Мы падарылі табе цэлае княства, а ты... скаціна такая нізкага пра нас меркавання. Можа табе падарыць другое княства, тады ты станеш лепш да нас ставіцца. Але, канешне, мы такой ужо не дапусцім праблемы. Дарэчы, ці можам мы яго зрабіць валхвом? Не можам. Гэта шкада. Добра, давайте паглядзім, каму яшчэ можам падараваць якому-небудзь добраму ваяру.
Але тут ва ўсіх добрых ваяроў ужо ёсць нейкія землі. Добраму гаспадару Васілько гэтыя ўсе хутка двінуць коні. Йоверт не, таму што літоўцы нас цярпець не могуць. Вось гэты медведзіч нейкі, але ён атрымае тураў у спадчыну, таму гэта таксама не варыянт. Ну, добра, тады аддамося проста рандому, нейкаму рандомнаму чалавеку, які нас таксама не вельмі любіць. Магчыма, што ён ужо быў, дарэчы, ён ужо быў, магчыма, кіраваў гэтым Новгарадам Северскім, у яго нават ёсць нейкія, ну добра, не ведаю, як гэта працуе, але дзіўна. І хай будзе Дзяміт, не гэты Радаслаў. Радаслаў непрыгожы, але такі сярэдненькі па ўсім паказчыкам. Табе аддамо яшчэ адно княства Старадуб. І на гэтым пакуль што з вамі скончым. Глядзім, вяртаемся да Мінску, яшчэ раз глядзім на тых, хто уступіў у фракцыю супраць нас, хто хоча дабіцца, чаго дабіцца? Раздзялення? Яны хочуць, каб наша краіна раздзялілася. Мы гэтага не дапусцім, таму пакуль што абкладваем Полацк. Спадзяёмся, што за 4 месяцы новгарадскія да нас не падступяцца. Нават менш. Вось яны ідуць. Часу у нас хапае. Яны рухаюцца да нас, ўсё. 32% гэта, у прынцыпе, так, магчымасць усё скончыць як ёсць. Мы проста забываемся, што пазабівалі кучу людзей з абодвух бакоў, а на гэтым усё скончваецца. Мы страцілі 800 чалавек, яны страцілі нават больш страцілі. Амаль 4000, а мы страцілі амаль 2000. Вось, але агулам Полацк застаўся за намі. У нас ёсць добры саюзнік, у якога 7000, амаль, ну добра, 5000, пэўна, войска будзе. І цяпер нам не так ужо моцна страшная Малдова. Мы можам гэта нават праверыць. Распускаем усіх і паглядзім, калі табе аб'явіць вайну. Ну, мы бачым, што ў нас ажно 14 000, 15 000 чалавек. Халера, мы добра ўладкаваліся. Цяпер, у прынцыпе, можна крыху супакоіцца, можна крыху даць адпачыць нашым васалам, таму што яны нас вельмі-вельмі не любяць за тое, што мы бесперапынна на працягу доўгіх дзесяцігоддзяў вялі войны з усімі і супраць усіх. Час заняцца крыху унутранымі справамі, паспрабаваць знайсці валхва. Як мы будзем гэта рабіць, мы будзем шукаць вось тут якога-небудзь, да прыкладу, такога дзядзьку нам не дадуць запрасіць. Жанчыну я не памятаю, пэўна, нельга. Яна і не хоча да нас. Так. Нават не ведаю, як быць. Гэта жрэц, гэта жрыца, гэта нейкая проста Анастасія, якая хуценька. Яна п'янствуе. І, дарэчы, можа далучыцца да нас. Хай будзе, калі, канешне, можна, каб яна стала валхвом. У гэтым я не ўпэўнены. Можна. Добра, супер. Ты цяпер будзеш валхвом. Будзеш усіх канфесій мяняць вось тут. Дзе ты там ужо мяняеш. Карацей, яна зараз усіх літоўцаў спрабуе ў славянскае язычніцтва перавучыць. Так, глядзім на наш стан прэстыжу. Ён кепскі, мякка кажучы, і не вельмі добра расце, таму што мінус 2,14 у нас зараз ёсць, таму што мы збіраем прафесійныя войскі. Пасля доўгіх войнаў нам трэба набрацца сілаў, і глядзіце, у нас уже 6700. Вау. Мы хутка расцем. Таму што у нас ёсць наёмнікі. Іх пакуль што мы не будзем распускаць, мы за іх заплацілі.
за іх уплочана. Вызваляем за выкуп, атрымоўваем грошы. У нас няма доктара, мы можам пашукаць лекара. Можам аб'явіць войны, мы пакуль што гэтага рабіць не будзем. Ёсць васалы, якія хочуць у савет, у нашу раду, але мы таксама гэтага пакуль што не будзем рабіць. Таму давайте звернем лепш сваю увагу на тое, што мы можам адбудаваць. Так, нам трэба абраць доктара. Два варыянты. У аднаго 16 вучонасці і ёсць уласцівасць лекара. У другой таксама 16 і таксама ёсць толькі асновы, а у гэтага ўжо ступень доктара нейкая ёсць. У Романа добрая, карацей трэба браць Романа, мы яму заплацім 25 золата, але агулам ён малады, 25 гадоў, ён яшчэ доўга нам паслужыць, гэта выдатна. Вось, такая сітуацыя. Глянем на Мінск, што мы ў Мінску можам збудаваць. Мы ў Мінску пакуль што, пэўна, нічога не можам збудаваць, таму што ўсё патрабуе прэстыжу і ўсё патрабуе золата. Калі з золатам у нас яшчэ больш-менш, то вось з прэстыжам у нас ўсё зусім кепска. Трэба адбудоўвацца, трэба не спяшацца, трэба проста крыху пачыліць. Можам пакуль чылім агулам глянуць на тое, што адбываецца побач з намі. Чарнігаў мы не далі заваяваць. У Малдове пакуль што перапынак з войнамі таксама я гляжу. Што у нас на паўночным захадзе? Ёсць Куяве, якую мы пакуль што не будзем чапаць. Ёсць прусы, якія не вельмі моцныя. Ёсць Жамойце, якія больш-менш моцныя, 2000. Ёсць Куронія 800, раздробленыя Латышы, Латгалія. Карацей, нам трэба сваю перавагу, зараз усе свае, пэўна, наступныя войны засяродзіць менавіта на паўночным захадзе, прарубіць сабе вакенца да Балтыкі. Яно нам агулам не вельмі патрэбнае, таму што я не ведаю, якія гэта дае перавагі, але не даць аформіцца нейкім тут такім вялікім краінам, гэта даволі важна, каб у нас не ўзнікла нейкай такой пагрозы сапраўднай балцкай, каб ніякі нож у спіну нам не прыляцеў. У той жа момант глядзім, што адбываецца з Разанню. У іх нейкая, што з гэтага культура, што з гэтага уконуско, гэта канфесія, гэта рэлігія фінна-угорская. Яна для нас не родная, яна з намі агулам не хоча сябраваць. Так, вось, гэта можам выбраць, таму што у нас тады павысіцца ліміт даменаў. У нас зараз будзе 6. Гэта добра агулам, таму наступную якую-небудзь зямлю, якую мы захопім, мы сабе яе захаваем на тое, каб не было ў нас вельмі шмат васалаў, якім мы не падабаемся. З васаламі агулам зараз у нас праблемка, то можа трэба скарыстацца магчымасцю правесці пір, на які ў нас няма грошай, дарэчы, які мы не зможам правесці. Вось, то бок Раслаўль, было б выдатна, калі б яны проста да нас далучыліся, але яны зараз сплачваюць даніну Валыні. Агулам смешна. Войска ў іх нават больш, чым у Валыні, але яны плоцяць чамусьці туды даніну. Гэта цікава. На ўсход я не хачу сувацца, там... Так, што мы можам атрымаць? Вучонасць не цікава, але гэта таксама не вельмі цікава. Што ў нас па вучонасці? 12. Не, возьмем адразу
сотачку вось гэтай рэлігійнасці. Так, паубіраем гэтае ўсё і давайце спрагназуем, куды далей нам пайсці. 10 тысяч у Молдавії, у Молдове. І яны зноўку адразу ў 3 войнах. Пакуль яны на гэтых войнах засяроджаныя. А яны іх проста выйграюць адну з адной. Мы можам зноўку ж спланаваць якую-небудзь хуценькую вайну. Першыя паўгады вайны яны не дадаюць негатыўных мадыфікатараў для нашых васалаў, і таму агулам штосьці такое хуценькае, у каго няма шмат саюзнікаў, да прыкладу тая ж Жамойція, можам напасці на іх. Яны зараз самі знаходзяцца ў стане вайны і вайны з прусамі. Магчыма, пакуль прусы ўсё не адабралі, нам трэба далучыцца да гэтага свята і самім паспрабаваць штосьці сцянуць. Так, калі я вывучаю тактыку, так, тут пра карацей Александра Вялікага з Месапатаміі, македонскі, пэўна, маецца на ўвазе, я магу атрымаць на выбар розныя уласцівасці. Адна з іх — гэта веданне броду. Ну, для мяне гэтыя уласцівасці асабліва не патрэбныя, таму што я сам не кірую войскам, у мяне ёсць добрыя рыцары, ваіцелі, якія гэтым займаюцца. А вось ты паглядзі, я не магу аб'явіць вайну, таму што мне не хапае ўсё ж такі прэстыжу. Я магу аб'явіць хутчэй за ўсё вайну за аддзельнае княства, а не за ўсё герцагства. Мне хопіць гэтага. І, магчыма, трэба зрабіць так, каб прусаў, якія зараз, гэтыя прусы, што яны робяць, яны зараз ваююць за Мемель. То бок іх адмежаваць ад вось гэтай правінцыі, разбіць Жамойцію на 2 такія кавалачкі. Але, як вы бачыце, я на гэтую правінцыю ўжо не магу пайсці, таму што тут ужо прусы яе аблажылі, і зусім хуценька, 4 месяцы, яны яе заваююць. Гэта не вельмі добры момант, каб ісці вайной. Так, на саміх прусаў напасці. У іх не так шмат войска. 1200. Ці ўсё ж такі чакаем. Чакаем, калі ў нас адбудуецца і прэстыж, чакаем, калі ў нас адбудуецца і войска. Вось у гэтых рабят сканчваецца зусім хуценька кантракт. Яны нам літаральна у адной толькі, нават слухай, у адной бойцы яны нам усё ж такі дапамаглі, здаецца. А потым яны ўдзельнічалі ў аблозе Полацка. Наш брат памёр. У нашага брата дзяўчынка, наследніца, якой мы не падабаемся. Мы можам прымусіць яе, як прымусіць, 6 гадоў. Карацей, матрылінейны нейкі шлюб, каб яна замовіла, каб больш крывічоў нашых нараджалася. Таму што чым большая дынастыя, тым больш яна устойлівая, як мне падаецца, супраць усялякіх праблемаў. А тым часам, дарэчы, мы можам пашукаць жонку для нашага сына Руслана Руслановича, і такім чынам з кімсьці заключыць саюз. Русланович, я не ведаю, вам бачна гэта ці не, але ў яго такая даволі дзіўная усмешка. Гэта простое, хутчэй за ўсё, што ён безабразны. Так, ён не вельмі прыгожы. Агулам нават можна сказаць, што ён не прыгожы. На жаль, магчыма, мы можам пашукаць якую-небудзь пенькную кабету яму,
вось такую мілавідную Сафія Бетула, ці што якуюсьці яшчэ больш прыгожую, каб ужо ейныя статы, ейныя ўласцівасці перадаліся наступнаму пакаленню крывічоў, і нашыя кіраўнікі былі такія больш людскія. Але пакуль што я нічога цікавага там не бачу. На жаль, пакуль што нічога цікавага там няма. Вось, як мы видим, прусы захапілі тую правінцыю, якую я б хацеў захапіць. Молдова захапіла так, мы можем объявить войны, гэта не цікава. Молдова захапіла што? Штосьці захапіла? Так, распаўзлася краіна даволі значна. У яе цікава, колькі будзе... Ага, глядзіце, тут нават наследнік каралевства Русь будзе, Вялікае княства Молдова, і вось гэта каралевства Запорожжа. То бок, калі памрэ Арпад Альмовшы, на аскепках Молдовы утворацца адразу 3 краіны, і адна з іх будзе гэта краіна каралевства Русь, і там будзе, зразумела, Кіеў, хутчэй за ўсё, і вось яе-то якраз такі мы і атакуем, калі мы, я спадзяюся, будзем у стане гэта зрабіць, таму што наш кароль ужо такі слабенькі здароўем, яму 57 гадоў, а вось гэты Арпад Альмовшы, ён куды больш моцны, хоць яму і 55 гадоў. Мы можам двінуць каней раней, чым зробіць гэта наш супернік, на жаль. Таму, да, такой непрыемнасці таксама трэба рыхтавацца, таксама трэба накопліваць золата, невядома, што будзе далей. Так, знік таемны саветнік, і мы можам прызначыць новага, вось гэтага, вось гэтую са Смаленска пані, у якой такі добры кавалак зямлі пад уладай, якая, дарэчы, зараз вядзе заваёўніцкую вайну за тое, каб далучыць Раслаўль да нашай дзяржавы. Гэта някепска. То бок, нашыя васалы на дадзеным этапе гульні, калі ў нас яшчэ не вельмі моцны кантроль у краіне, яны могуць самі... Так, нас запрасілі на паляванне ў Полацк. Горац. Так, горац нам патрэбен. І хто нам яшчэ патрэбен? Што тут? Тайга. Ось. Так, мы да гэтага палявання далучымся, спадзяюся, што мы на ім не загінем. Так, пра што я казаў? Не, мы, дарэчы, можам і загінуць. Мы зусім сталі слабенькія. Хутка мы, здаецца, памрэм. Шкада, што наш сын яшчэ не паспеў. Ну так, мы памерлі. Наш наследнік Руслан II Крывіч, 14 гадоў. Па-першае, давайте скажем пра караля Руслана пару добрых слоў, таму што ён памёр ва ўзросце 57 гадоў. Ён прыняў уладу ў 867 годзе над каралеўствам усяго толькі над дзе Менск, вось, над княствам Менск. Але глядзіце, што чаго ён змог дабіцца, як павялічыліся абшары. Ён, па-першае, стварыў цэлае каралеўства Беларусь, а агулам далучыў даволі шмат земляў, і Чарнігава, і Турава, і нават вось гэтыя польскія землі. Ён нейтралізаваў пагрозу балцкую на паўночным захадзе, і ён змог дамовіцца з Новгарадам пра тое, што мы будзем саюзнікамі, то бок у нас зараз ніякай сур'ёзнай пагрозы на мапе не існуе, апроч вось гэтай Малдовы, якая такая даволі сур'ёзная пагроза. 10 000 войска, у выпадку чаго у нас будуць праблемы.
Кароль Руслан памёр. На замену яму на трон прыйдзе кароль Руслан, таксама Руслан II Русланович, і ён агулам яшчэ не адукаваны, яму 14 гадоў. У яго дэбільная усмешка, калі вы это бачыце. У яго зараз ёсць рэгент, якім з'яўляецца матка боская, яго сястра, якая сама не сказаць, што надта блішчыць розумам. Яна даволі тупая, у яе нават спраўка ёсць у выглядзе вось гэтай уласцівасці, якая просто дае -4 да ўсяго. І яна, дарэчы, з'яўляецца цяперашнім нашым наследнікам. Калі з каралём Русланам штосьці здарыцца, Русланам II, на хвіліначку, то яна стане нашым каралём, нашай каралевай, дарэчы. А ў яе, што кепска, яна ажанілася з Рюрікам. І гэты шлюб не матрылінейны, то бок у іх зараз нараджаюцца рурыкі. І ні ў якім разе нельга дапусціць, каб яна стала каралём, каб з Русланам нашым, дзе наш Руслан? Русланам II непрыгожым штосьці здарылася. Вось, як вы бачыце, негатыўна адразу адбілася гэта на колькасці войска, якая ў нас зараз ёсць, 3400 максімум, і скараціўся дамен, якім мы зараз валодаем. У той жа час, што адбываецца з нашымі васаламі? Агулам нашыя васалы зніклі тыя непрыемныя -50, -60, якія былі накладзены на нас за тое, што мы вельмі моцна ваюем, вельмі моцна часта без перапынку ваявалі, але цяпер у нас ёсць мадыфікатор -24 за тое, што мы толькі пачалі правіць, і мы тыпу новенькі, мы зусім новенькі, мы нічога не ўмеем. Вось, таму працягваем гуляць за Руслана Руслановича. Ой, як шмат усяго тут трэба пазачыняць. Глядзім на нашых васалаў, і тут мне сказаць, каб мы карысталіся нейкай такой усеагульнай прыязнасцю, усеагульнай любоўю да сябе, мякка кажучы, нас не вельмі любяць, у тым ліку праз нашага папярэдніка, які заставіў пасля сябе не вельмі добрае ўражанне ва ўсіх гэтых людзей, у некаторых з гэтых людзей. І нам нейкім чынам зараз трэба пачаць іх залагоджваць, таму што калі яны сфарміруюць нейкую фракцыю, нам супраць гэтай фракцыі будзе цяжка змагацца. Так, ці ёсць у нас агулам, ці захаваліся ў нас саюзы? Саюзы ў нас не захаваліся. Гэта вельмі кепска. Нам трэба хуценька нейкім чынам дамовіцца пра саюз з Новгарадам. Гэта будзе саюз непрыгожага з Касалапай, 5гадовая Рагнеда Олегаўна з Рурыкавічоў, але нам патрэбна падтрымка Новгарада. Без яе нам будзе вельмі цяжка. Вось, таму мы ідзем на гэты саюз. Што мы яшчэ можам зрабіць, каб сябе нейкім чынам забяспечыць бяспеку, цікава. Пум-пум-пум. Стварыць, можна шмат тытулаў стварыць, і гэта, дарэчы, як варыянт, таму што мы гэтыя тытулы потым можам падараваць камусьці, хто нас не вельмі любіць, і той хтосьці, хто нас не вельмі любіць, ён можа змяніць нашае меркаванне, сваё меркаванне пра нас. Да прыкладу, карацей, будзем глядзець на сітуацыю, як яна будзе разгортвацца, якія новыя фракцыі супраць нас з'явяцца. Мы можам дамовіцца пра саюзы з Сілезіяй абавязкова. Там выдатныя добрыя людзі, гэта наш дзядзя агулам. Гэта агулам нашы кузэны там выдатна. І тут зусім слабенькія нейкія
Мы можам дамовіцца вось з гэтым, з Разані, дядькам. 877. Але ён не хоча. Ну, нам і не трэба. Так, больш, карацей, такіх нейкіх прывабных саюзаў няма. Гэта да нас прыбыў ганец з навінамі пра тое, што наш отец, кароль Руслан, загінуў, памёр падчас сну, калі ехаў на паляванне. Таму мы зараз... Так, мы заключылі саюз з Новгарадам, гэта супер. Будзем адчуваць сябе крыху бяспечней. Ось якраз з Сілезіяй узнавілі саюз. Цяпер агулам усё нават добра, можна так сказаць. Маладому каралю будзе цяжка. І тут нам прапануе адна з нашых васалак, якая нас агулам-то не вельмі-то і любіць, хоча, дарэчы, быць у складзе нашай рады. Але яе тут няма куды насамрэч прысунуць. Таму яна прапануе нам, карацей, зрабіць пір. На пір у нас нібыта грошы троху ёсць. І агулам пір быў бы нам палезны, карысны у цяперашніх абставінах. Таму агулам я з ёй нават пагаджуся. Мы можам палепшыць сваё меркаванне сярод васалаў пра нас. Правядзём гэты пір тут. Тут у нас трэба будзе наняць горца. Калі вы не ведалі, то каб праз Лагойск праехаць, у старадаўнія часы патрэбен быў горац, таму што горац-правадыр. Так, і тут у нас будзе нейкі важны госць, мусіць быць, але спярша перад гэтым трэба паглядзець, які там ужо першая фракцыя аформілася. Польская фракцыя. Чамусьці. Дарэчы, якія зараз хочуць высвабадзіцца з-пад майго кіраўніцтва, з-пад майго уладарства. Мы гэтага, зразумела ж, не дапусцім. Ну, паспрабуем гэтую пані нейкім чынам залагодзіць, і калі будзем ладзіць пір, мы зробім гэтую пані госцем пачотным і панічотным. Таму што, ў прынцыпе, яна, пэўна, тут самая такая небяспечная завадатарка. Але завадатарка, якую, магчыма, атрымаецца перацягнуць на свой бок. Ага, мы павінны быць дарослым, каб правесці гэты пір. Ну, супер. Всё, на гэтым мои паўнамочыя скончаны. На жаль. Добра, чакаем, пакуль станем зусім дарослымі. Калі станем дарослымі. Тым часам у плен узялі нашу цёцю. З Сілезіі. Так, і тут мы можам у нашай маці папрасіць нейкай падтрымкі. 50 на 50 атрымаем ці адно ваеннае, ці адно інтрыганскае. Бал 1. І, ну, зразумела ж, выбіраем, атрымалі інтрыгу, не вельмі карысная, але, дарэчы, гэта адна з найвялікшых нашых цяперашніх нашых статоў. Тым часам, глядзіце, рэгент, наша сястра тупая, якая выконвае функцыі рэгента, яна, па-першае, захварэла, гэта цудоўна, яна памрэ, гэта нам толькі на руку.
але яна пачала навязваць свае парадкі. Забачце. Яна пачала нейкія наводзіць свае парадкі і хоча умацавацца, скажем так, на вось гэтым на пасадзе рэгента. Яна, на жаль, ачуняла. Так, у нас высвабадзілася месца, і мы можам гэта месца, дарэчы, даць вось гэтай пехне. Вось, глядзіце, як яна адразу стала больш згаворчывай. Зараз мінус 5, было мінус 55. Мы маглі б яшчэ паспрабаваць яе залагодзіць усялякімі проискамі, але паспрабуем, дарэчы. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Не ўпэўнены, што я у такім яшчэ недайжалым узросце магу рабіць гэтыя свае проіскі, вопшукі больш-менш удала, скажем так. Вось, што у нас па фракцыі? Да фракцыі далучыліся. Ага, ёсць такая фракцыя. Тая фракцыя, дарэчы, развалілася, але вось гэты чалавек, ятвях, 657, 500, о, як яго меншае людзей, хуценька. Карацей, ён хоча супраць нас выступіць. Наўрад ці ў яго это атрымаецца, таму што ён пакуль што адзін. Гэтыя у Малдове працягваюць умацоўвацца, працягваюць выйграваць вайну за вайной, але добра, што яны неяк фокус іх змясціўся на Балканы. Яны зараз вось тут усё заваёўваюць, больш у верхнюю Еўропу, скажем так, не сунуцца, тым больш да нас. Гэта цудоўненька. Так, прусы выйгралі у жмудоў, захапілі Мемель. Мемель, я так разумею, гэта Клайпеда у будучыні. Так, і ўсё, я стаў дарослым, я атрымаў галоўную сваю уласцівасць, гэта моцны баец, моцны ваяр, можа так перакладаць. Ну і выдатна, дарэчы, выдатныя статы, плюс просто 15 ваяўнічасці, гэта супер. Мы цяпер можам вызначыцца з тым, што будзем вучыцца ваеннай справе і далей. І, дарэчы, мы возьмем у якасці вось гэтых фокусаў, возьмем... Тут ёсць цікавае рыцарства, што дае перавагу плюс 5 на розных тэрэнах, на розных землях, калі мы непасрэдна ваюем. Але мне таксама падабаецца вось гэта прырост жаху плюс 20%, таму што ў такім выпадку мы можам запуджваць нашых васалаў, каб яны супраць нас не паўставалі. Хтосьці можа настолькі нас баяцца, што не зможа супраць нас выступіць, не будзе ўдзельнічаць у нейкіх інтрыгах супраць нас. Гэта вельмі вельмі добра. Рэгента, я спадзяюся, мы пазбавіліся, мы павінны яго пазбавіцца. Так. Здымаем рэгента з яго пасады. Агулам нам яна больш не патрэбная. Так, і давайте яшчэ разглянем на тое, што адбываецца ў нашай краіне, і шмат людзей нас не любіць, і таму, магчыма, трэба з дапамогай жаха гэтых людзей адвадзіць ад таго, каб нам нейкім чынам супрацьстаяць. Паспрабуем, толькі трэба яшчэ рабіць нейкія жахлівыя рэчы. На жаль, я не ўпэўнены, што я магу гэта рабіць, таму што мне прыйдзецца кагосьці, да прыкладу, казніць. Каго мы можам казніць? Хто там не вельмі... Вось, у нас ёсць ажно 5 вязняў. Каго б з іх
Забіць. Хто нас больш за ўсё не любіць? Вось гэты. Чалавек, ён не нашай рэлігіі, не нашай культуры. Калі мы яго казнім, я атрымаю ажно 40 балаў стрэса. Гэта кепска. І я не атрымаю ніякага жаху. Гэта таксама кепска. То бок гэта не мае ніякага сэнсу. Мы можам паспрабаваць яго выпусціць. Тут нічога не дае гэта. Хтосьці ў нас ужо ў турме ў нашай вязніцы сядзіць больш за 16 гадоў са слабым сэрцам. Магчыма, мы можам іх проста выпусціць, хай ужо жывуць. Ну, астатняе... я не ведаю, навошта мне тут патрэбнае. Выходзіце. Нават я страчу 10 жаху. Так, а калі я цябе казніць хачу, я не атрымаю ніводнага жаху. Выкупіць за 10-ку ідзі. Выкупіць... Проста ідзі тады. Але я патрабую, каб ты стаў язычнікам славянскім. Канвертаваўся ў нашу рэлігію. Ну і цябе таксама спрабуем выпусціць. Запатрабуем, каб ты змяніў рэлігію на славянскую. На гэтым усё. Дарэчы, мы пасталелі. І так як мы пасталелі, мы ўжо нарэшце можам... Нам ужо ёсць сколько там 16. Мы можам правесці пір. Пір гарой зрабіць. І ў гэтым піры мы, як я ўжо казаў, выправімся сюды, возьмем горд, які нас праз Лагойск правядзе. Абяром самага выдатнага госця, самага моцнага пажаданага васала, каб яго меркаванне пра нас было найлепшым. Гэта з Чарнігава 500, гэта з Карасценева таксама 500. Так, давайте з Чарнігава дзядзьку старога зробім яму карацей прыемна. Пачотны госць. Всё. Хай пачнецца пір, 112. Можам павысіць. Гэта падрасце наш значна прэстыж. Гэта мне зараз не трэба. Але вось меркаванне сярод васалаў гэта добра, таму будзем падымаць яго. Адпачыць, зблізіцца. З кім зблізіцца? З кімсьці мы можам умоўна завесці сяброўства. Добра, калі гэта будзе хтосьці важны. Гэта не важная мадам пані, але паспрабуем з ёй. Хай будзе так. Все, пачынаем пір. Зараз да нас у Віцебск з'едуцца шмат нашых васалаў. А пакуль чакаем, пакуль яны там будуць ехаць, давайте яшчэ раз глянем вось на гэтую карту, што тут зараз адбываецца ў Прусле. У іх міжусобіца. Яны ваююць за тое, каб у іх быў новы князь. Так, тут пачаўся ўжо пір. Што мы можам тут зрабіць? Нам трэба заплаціць за віно 50 залатых. І такім чынам мы і сабе прэстыж падымем, і меркаванне сярод гасцей таксама палепшыцца. Зразумела, што мы гэта зробім. У нас зараз хапае грошай. У нас падымаецца досвед у ваеннай справе. Гэта супер. Так, тут у нас штосьці ёсць з прэстыжам. Зразумела ж, бяром прэстыж. Так, і тут у нас наступны
Наступная падзея якраз такі з той скарасцення княжной. Мы можам атрымаць 150 прэстыжу. У нас яшчэ больш стануць больш кепскімі нашыя адносіны з ёй. Ці мы можам прыкладна з 87% верагоднасці атрымаць плюс 30 меркавання ад яе пра нас. Нават, слухай, не ведаю. Агулам, калі б мы ёй далі месца ў нашай радзе, але яна такая сярэдненькая па ўсім, яна б ужо змяніла пра нас меркаванне. Тут яшчэ накладваецца тое, што я страшны. Ну, не я, а Руслан Русланович, ён страшны, тут ажно мінус 30 гэта дае. Пра нашага папярэдніка мінус 14, але гэта само паменшыцца. Ну і вось гэта таксама, ну, у прынцыпе, можам з ёй наладжваць адносіны, паспрабуем, прынамсі. Так, атрымалася. Калісьці яна нас усё ж такі палюбіць. Пройдзе час, старыя нейкія раны загояцца, і яна будзе пра нас ужо лепшага меркавання. Так, тым часам глядзім. Так, то это я магу карацей выпіць тост за кагосьці са сваіх гасцей, за вождя з Чарнігава можна гэта зрабіць, і меркаванне яго пра нас значна вырасце. І, пэўна, мы гэта і зробім. Супер, ён нас агулам любіць, паглядзіце толькі на гэта. Плюс 70. Цудоўненька. Мы тым часам атрымалі яшчэ для 3 нейкіх рандомных васалаў плюс 25, плюс 15 для ўсіх астатніх, 115 прэстыжу, 100 рэлігійнасці, у нас плюс 50 адразу, дарэчы, да легітымнасці. Давайте зірнем на нашу легітымнасць. І яна якраз, яна ўсё ж такі ніжэй таго чаканага ўзроўня, якога чакаюць ад нас нашыя васалы. Нам трэба быць ажно на 4, але халера да яе расці і расці. Я нават не ведаю, як гэта здзейсніць. Ну, добра. Як ёсць. Як ёсць. А наша будучая жонка, дарэчы, яна яшчэ не хутка стане. Не хутка стане дарослай, і магчыма, што трэба было б, улічваючы, што ў мяне вось гэты мадыфікатар мінус 30 да пладавітасці, гэта тыпу зусім кепска, то мне б трэба было пачаць шукаць прыгодаў дзесьці на старане, да прыкладу, з вось такімі дзяўчатамі. Якія ў мяне шансы? Нізкія. Так. Пачварнага выгляду каралю ніхто асабліва не хоча даваць нам. У прынцыпе, чакана. Хто ў нас там яшчэ ёсць? Менш пераборлівы, можа быць. Слухай, яна агулам бясплодная, стэрыльная. Такая пані. З ёй у нас што-небудзь атрымаецца? Нічога не атрымаецца. Так, наша маці гэта агулам, сястра, гэта некая бабця. Сястра. Сумненька. Можна паспрабаваць нашу сястру за кагосьці аддаць. За кагосьці.
Матрылінейна, зразумела ж. Асабліва ніякіх такіх моцных саюзаў тут няма, як я бачу. Толькі з умоўна нашымі васаламі. Але хай будзе, дарэчы. Вось, нашу сястру, карацей, Крывіч, ажэнім. Есть, калі гэта атрымаецца так. Атрымаецца яшчэ матрылінейна з Смаленчукамі, і праз нейкае пакаленне ўжо Крывічы будуць кіраваць смаленскім княствам, і магчыма, што будуць больш прыязна ставіцца да цэнтральнай улады. Гэта пазволіць нам менш, карацей, будзе праблемаў з імі. Добра, дамовіліся. Хто ў нас там яшчэ ёсць? Апроч гэтай сястры ёсць яшчэ Мальфрыда Русланаўна Крывіч. Яе мы таксама можам ажаніць матрылінейна пажадана. І з кім? Хто тут ёсць такі моцны? Наша дынастыя ўжо вядомая ва ўсіх кутках. Гэта някепска. Някепска для пачатку гульні. Так, тым часам наш дзядзька Сілезій, якога мы не бачылі ніколі прыкладна, ён заклікае нас далучыцца да вайны з Палабіяй, у якой 4000, у дзядзькі Сілезій 2800. Зразумела ж, без нас, без нашай арміі ён не справіцца, таму... І гэта нават у яго ажно 2 вайны. І ён зараз ад палабаў абараняецца. Гэта абавязкова, яму трэба прыйсці на дапамогу. Дзе ты дзеўся? Прымаем і пойдзем зараз дапамагаць. Дапамагчы трэба. Пытанне толькі, якой колькасцю войскаў. Там 5000, у нас 6 прыкладаў усёй колькасцю войскаў, на жаль. Тут варыянтаў няшмат. Пажадана, каб Сілезія засталася на мапе у тых сваіх межах, у якіх яна зараз існуе. Як Паляния, глядзіце, разрастаецца. Паляния, Палабія. Зразумела, што... За што мы, дарэчы, ваюем? За вось гэты кавалачак. Добра. Так, пажадана, слухайце, мне не хочацца рызыкаваць каралём у гэтым. Я не хачу, каб ён кіраваў войскам. Ён, канешне, выдатны камандзір, глядзячы па ўсім. Але ўсё ж такі ён даволі цэнны. Каштоўны. Цэнны, каштоўны. І, дарэчы, мы маглі б яшчэ адно прафесійнае войска стварыць. Гэта нам дазваляе. І я б стварыў лёгкую конніцу. Лёгкую-прылёгкую. Але, магчыма, я б яе не ствараў, таму што яны толькі на раўнінах, на засушлівых землях файныя. А калі прыгледзецца да ландшафту... Так, дзе тут цікава паглядзець ландшафт? Менавіта. Тут мы маем балоты, тут у нас агулам лясы, тут халмы. Вось тут у нас трошачкі ёсць раўнінаў. Канешне, калі мы адпраўляемся ўжо туды у Польшчу змагацца, то тут раўнінаў куды больш. Але на нашых землях, менавіта там, дзе мы большую частку змагаемся, б'емся, агулам конніца яна не вельмі. Дарэчы, магчыма, таму з Малдовы на нас ўсё ж такі вырашылі не нападаць. Таму што гэта было б для іх цяжка. Так, таму агулам, што мы можам сказаць? Нам трэба яшчэ адна дружына, нам патрабуюцца яшчэ адныя прафесіяналы. І ці будуць гэта дружыннікі? Яны, халера, капец, якія дарагія ва ўтрыманні.
Ці будуць гэта лёгкія пехацінцы, якія і ў лесе добрыя, і ў таўзе, і ў джунглях, то бок на нашых землях яны будуць больш прыдатныя, да? На дружыннікі што? Яны нідзе асабліва, яны проста добрыя. Ну, давайте возьмем карацей лёгкіх пехатынцаў. Размесцім іх у Мінску. Чакай, я замяніў кагосьці? Не. На халера назад. Не ў Мінску. У Лукомлі. Ай. Так, і тут адразу давіваем да максоў. Хай войска збіраецца. А мы тым часам выпраўляемся ў паход у Сілезію. У Сілезію дзве пачкі ваяроў панесліся. Дзве пачкі арміі. А вось спехна у нас агулам, глядзіце, ўжо любоў, можам у дзёсны цалавацца. Таму з яе здымаем нашыя прошукі, адмяняем і выбіраем якую іншую цэль, якога-небудзь важнага васала, у якога пра нас кепскае меркаванне. Да прыкладу, наш кузен. Якім чынам у нас літовец кузен? Руслан I Мінск. Во цікава. Во бывае. Агулам незразумела, я не памятаю. Калі мы паспелі з імі парадніцца з палямонамі. Але так, хто тут з кім наладзіць адносіны? Давай з табой. Ты выглядаеш такім больш загаворчывым. З табой, пэўна, можна дамовіцца. Усё, паляцелі. Паляцелі ваяваць за Сілезію. Сілезія, глядзіце, часу не марнуе, яны ўжо атрымалі добра, так не маглі дачакацца, пакуль мы прыйдзем. Дурні. І не хочуць дачакацца, пакуль мы прыйдзем. Дурні. Так, можна браць сабе нейкія новыя мадыфікатары. Ці на 10 гадоў мы атрымаем +1 да воінскай справы, да ваеннай справы, воінскай справы. Чым? Мы можам атрымаць стрэс. Я абяру просто +1, надзейныя, +1. Гэта для мяне важней. Так. Так. Як бы нам тут размясціцца, так. Гэтае войска сюды, гэтае сюды. Канешне, нам бы зараз аб'яднацца з сілезцамі і разам вырушыць і адбіць, просто нанесці удар па вось гэтым рабятам, але як іх да гэтага захвоціць, я, па праўдзе кажучы, не ведаю. Вось гэта праблема, што нельга так надзейна з камплюкцерам дамаўляцца. Што мы будзем рабіць, як мы будзем ваяваць, куды мы будзем рухацца. Кіраванне ў іх я не магу перахапіць, на жаль. А мы ўжо ў -50. Зараз я спадзяюся, захопім гэтую правінцыю і ўсё ж такі вырашаць хлопцы, што трэба рухацца
Куды трэба рухацца? Хлопцы рухаюцца сюды. Так, Шпревальд. Яны ідуць, задайся, вось сюды. Пойдзем за імі. Уладкуемся дзесьці побач. Вось гэтым войскам сюды, а вось гэтым другім больш меншым станем тут. Тым часам нас рабуюць. Рабуе хто? Бжэсць. Ну, пацаны, гэта, канешне, агулам не варыянты. Я думаю, зараз мы дапаможам Сілезіі ў іх вайне, і потым ужо возьмемся за нашыя менавіта заваяванні, будзем пашырацца да Балтыку, да Балтыйскага мора. Цікава. Ці трэба нам зараз атакаваць гэтых рабят, таму што могуць далучыцца вось гэтыя рабяты. А сілезцы, яны чамусьці вырашылі, што лепш трэба пайсці на аблогу. Магчыма, нам тады не трэба зараз варушыцца, так нейкія рэзкія дзеянні прымаць. Мы зараз вось гэта абложам, паглядзім, што атрымаецца. Так, што ў нас там адбываецца? Пакуль што ўсялякія налёты на Валкавыск, на Дарагічын. Мы, на жаль, на гэта не можам зараз рэагаваць. Дачакаліся, панства дачакалася сваёй дачакалася свайго, пакуль мы пакінем краіну, і вырашылі з гэтым скарыстацца. Так, што нам зараз можа памагчы? А, дапамагчы нам мось можа, дарэчы. Можна ці мы можам нашага непрыгожага Руслана Руслановича зрабіць ліхім лідарам, у якога будзе ажно плюс 4 да доблесці і менш шансаў, што ён памрэ падчас кіравання арміяй, ці можам атрымаць плюс 15 жаху, такога натуральнага жаху. Я б узяў спачатку гэта. Усё ж такі, пакуль у нас няма сапраўднага наследніка, а ёсць толькі рызыка перадаць наследства вось гэтай не нашай агулам, не нашым кравічам, не нашай дынастыі, то, пэўна, гэта лепш пакуль што не чапаць. Хай Руслан Віктарович сядзіць у Мінску. Ой, Віктарович. Руслан Русланович. Сядзіць у Мінску і нікуды не соўгаецца. Зараз так не вельмі, конечно, удала я становлюся. Так і цягне, конечно, напасці. Але ў той жа час страшна атрымаць нейкія праблемкі, прайграць гэтую бітву без Сілезіі. Было б цудоўна, калі б гэтыя хлопцы зараз узялі свае дубці і прывілеглі вось сюды, вось сюды. Што ў нас тут? Легніца, Свебодзін. Так, яны пайшлі на сталіцу.
наших ворагаў. Так, мы высвабадзілі одну правінцыю. Мы уратавалі другую. І зараз давайте перамесцімся крыху ўсё ж такі сюды. Пэўна, тут будзе крыху больш бяспечна. Падалей ад ворага. Хай яны там абкладваюць гэтыя правінцыі. А тут зараз іх сталіцу ўжо зоймуць, і гэта будзе нам на руку. Дарэчы, што там нібыта выглядае, нібыта ў іх стала больш войска, не? Не стала. Так, плюс 21 у нас. Глядзім, якія планы ў Сілезіі. Яны папаўняюць свае прыпасы. Яны папаўняюць свае прыпасы, мы можам пайсці. Добра, пойдзем сюды. Здымем аблогу з гэтых земляў. Так, там Браслаў разрабавалі, як я пагляджу. Жмуды. Трэба, карацей, заканчваць вось гэтую вайну і пераходзім да канчатковага... Пераходзім да вырашэння пытанняў з выхадам да Балтыкі. Ой, ёлкі-палкі, што мы нарабілі? Мы сышлі і кінулі сваіх хлопцаў. І гэтыя хлопцы зараз знаходзяцца ў такім даволі кепскім становішчы. Апошні бой у іх. Бяда. Што ж мы нарабілі? Ну, яны, зразумела, зараз кончацца, мы не паспеем прыйсці ім на дапамогу, пэўна, ніяк. Ці паспеем? Паспеем ці не? Давай, трэба паспець. Паспелі. Уратавалі. Цудоўненька. І пакуль пыл яшчэ не ўлёгся, ідзем, хуценька захопім, я так разумею, гэта Прага. О, калі яшчэ беларускія войскі будуць абкладваць, захопліваць Прагу. Гэтым трэба скарыстацца, я лічу. А пакуль мы паглядзім, што там па войскам. Кепска ўсё па войскам у нашых ворагаў. Прага абкладаецца доўга, 18 месяцаў. Не, гэта too much. Але вось тут нам дэманструюць, што нейкі кіраўнік гэтай Прагі тут знаходзіцца. Так, 1000. Як бы вас тут усіх вылавіць, каб пабіць. І пры гэтым, каб яшчэ у мяне засталіся шансы на перамогу. Абіраем самага лепшага камандзіра, гэта амаль што мы. І глядзіце, які цуд. Глядзіце, што робяць беларускія войскі. Проста знішчылі дашчэнту палабаў. Гэта была цудоўная бітва. Бітва ў Шпрэвальдзе. Так, гэта яна. Давайте паглядзім. Мінус 2000. Беларускія войскі страцілі 45. І мінус 2147. Гэта нейкі жах. Выжылі толькі 3. Я не ведаю, што мы там за... Нейкія тэрмінатары проста. Ну вось, давайте яшчэ і з гэтымі скончым. Калі атрымаецца, будзе проста цуд. Ох, вось гэта бітвы. У нас, наколькі я памятаю, было штосьці каля 170 на пачатку вайны, таму што мы нанялі там войска. Глядзіце, як моцна скікнуў прэстыж. І гэты прэстыж шмат у чым мы заваявалі якраз такі вось у гэтых бітвах.
колькі 92 чалавекі засталося ва ўсёй арміі. Ну, Сілезія зараз, пэўна, будзе дамінаваць. В этой бітве у нас 336 прэстыжу. Цудоўна. Тут не было нічога. Ну, бывае. Так, мы можам размясціць прафесіяналаў. Пакуль што не можам, таму што яны сабраныя. Так, васалы хочуць у раду. Тут нікога не будзем сажаць у раду. Мы можам стварыць герцагства. І насамрэч гэта было б добра зрабіць, пакуль хтосьці з нашых васалаў яго не стварыў. І, да прыкладу, я пачаў з Чарнігава, таму што ў нас тут, у прынцыпе, добрыя адносіны з ім, але ён хутка памрэ. Ці будуць такія ж добрыя адносіны з наследнікам, невядома. Хто тут яшчэ ёсць? У гэтага кепскія, у гэтага такого больш-менш, але ён таксама хутка памрэ. Літва. Можам стварыць Літву. Што ў склад герцагства Літва ўваходзіць? Вось гэта ўсё. Тут нас не любяць, тут нас любяць, тут нас, ну так, скажем так, нейтральна. У Браславе, Кернаве рускія, русіны. А тут у нас літоўцы. Пакуль што не будзем гэта чапаць. Тураў, магчыма. $485 скарасцення гэта пані. Я думаю, што ёй можам тураўскае княства і перадаць пасля таго, як мы яго створам. Зразумела ж? Стварылі. Яна ўжо яго хоча, зразумела ж. І перадаём табе вялікае княства тураў. Так, добра. Тураў аддалі. Крыху легітымнасць у нас падрасла. І зараз у яе таксама падрасце, пэўна, колькасць у арміі, і яна сама агулам пачне больш даваць нам сваіх войскаў. Калі я не памыляюся, гэта працуе менавіта так. Дзе гэта пані скарасцення? Коростень. Дарэчы, я не бачу. Вось яна. Ну, пакуль што дае толькі 3. Мы з ёй можам, так як мы ёй падаравалі княства, мы можам зараз з ёй, па ідэе, змяніць. Так, па-першае, нам трэба падвысіць ўсё ж такі трэба падвысіць нашу уладу, наш аўтарытэт. Па-другое, мы, здаецца, дзесьці тут можна было гэта рабіць, не? Змяніць наш дагавор васальны. Тое, на што мы умовіліся. Але я зараз гэтага тут не бачу. Пэўна, таму што мы ў стане племені, мы пакуль што не феадалы. У нас няма феадалізма, таму мы, на жаль, гэтага рабіць не можам. Вось, вяртаем войскі і рыхтуемся да наступнай вайны. Гэтага выкупаем і глядзім, каму мы можам гэтую вайну аб'явіць. Хутчэй за ўсё мы яе аб'явім. Так, я што не размясцю? Размясцю. Так, каму ж мы яе аб'явім? Жмудам? Ці прусам? Таму што яны становяцца надта моцныя. Зараз якраз Прусіяй кіруе 5-гадовы хлопчык. Гэта
падобна добры шанс. О, глядзі ты, якія цудоўныя зараз шансы ў нас. Ой, нейкія дзеці вакол нас адныя. Гэта выдатна. У дзяцей няшмат саюзаў, у прусаў агулам саюзаў ніякіх няма. Трэба гэтым скарыстацца. І захапіць, да прыкладу, Прусію. Такі добры кавалак з 4 правінцый. Гэта тое, што мне па зубах. Збіраем усіх сюды. Адпраўляем у Прусію. Чамусь тут вельмі доўга збіраюцца войскі. Дарэчы, 3 месяцы. Ну гэта хутчэй за ўсё з-за таго, што мы іх толькі-толькі тут распусцілі, і яны яшчэ, пэўна, не паспелі вярнуцца. Халера. Ну добра, гэта ўсё адно, в прынцыпе, не павінна нам нашкодзіць. Зараз паглядзім. Так, тым часам наша сястра ажанілася з будучым Смаленском, вялікім князем Смаленска. А мы ідзем на аблогу. Што мы будзем абкладваць? Летцен. Не ведаю такого горада. Лінебург, штосьці такое чуў, Летцен не чуў. Так, наши прафесіяналы амаль сабраліся. Ўсё ж такі я пакуль не буду рызыкаваць нашым каралём. Адпраўлю менш здольнага камандзіра з гэтым войскам, таму што тут асабліва ніякай такой супрацьдзеяння значнага не будзе. Хаця, глядзі, мы можам зараз вось гэту ўзяць трэйд для нашага караля Руслана Руслановича, і з меншай верагоднасцю ён памрэ. Але калі ён памрэ, то гэта будзе гейм-овер насамрэч. У гэтым праблемка. Таму што калі... Чаму гейм-овер? Для тых, хто не ведае, як працуюць крыжакі. Калі ты, карацей, паміраеш, і тваім спаткаемцам з'яўляецца хтосьці з іншай дынастыі, то лічыцца, што ты прайграў гульню. Вось, а тут усе Рурыкавічы і дзяўчаты, і хлопцы, таму можа быць кепска. Нейкі вождь Афанасій, ён адкуль, хто, незразумела, мне асабліва не цікава. Што тут выбіраць, чытаць гэтыя тонны тэксту, нават не планую. Всё, з прусамі тут разабраліся. У іх, дарэчы, з'явіўся нейкі саюзнік, які далучыўся са сваімі войскамі да вайны, але гэта нас асабліва не турбуе, таму што вайна будзе хуткая. Глядзіце, што робіцца. Малдова выйграла вайну супраць каталіцкай, дарэчы, каталіцкай Угоршчыны, даволі такой вялікай краіны. Тут, канешне, такія ўжо дзе зарубы вядуцца, што страх боскі. 11,5 тысяч у малдаванаў. Усяго крыху 1500 у гэтых самых хлопцаў. Агулам зараз у заходняй Еўропе такія невялічкія арміі, калі прыгледзецца, таму што яны ўжо, калі я не памыляюся, прынялі феадалізм. Дзе тут
кіраўніцтва. Ну так вось можна бачыць. А калі ты прымаеш феадалізм, у цябе вельмі моцна адразу прасядае напоўненасць тваёй арміі, яна там скрачаецца амаль што ў 3-4 разы. Таму феадалізм прымаць, ну гэта будзе дзесьці бліжэй ужо да 1000 года, то бок дзесьці праз 100 гадоў прыкладна ў нас з'явіцца такая магчымасць. Мы будзем яе адкладваць як мага далей, пакуль сваю імперыю насамрэч не пабудуем. Так, мы одну асаду скончылі паспяхова, ідзем проста захопліваць зараз Аленштейн. Гэта ў нас будзе доўжыцца 10 месяцаў. Доўга, і здайся, у нас няма ніякай пакуль што. Так, асаднай тэхнікі, абложнай тэхнікі у нас пакуль што ніякай няма. Таму паскорыць гэтыя аблогі мы, на жаль, не можам. Нас зноўку хтосьці рабуе са Звягеля. Так, мы можам атрымаць, навучыўшыся ў Ганнібала, мы можам атрымаць нейкі цікавы трэйд. Ці гэта можа быць агрэсіўная атака плюс 10 забітымі у ворагаў, ці лагістыка, ці гнуткасць мыслення. Улічваючы, што я не моцна хачу выкарыстоўваць свайго караля ў бойках, у бітвах, асабліва калі ў яго яшчэ няма наследнікаў і пладавітасць у яго такая, мякка кажучы, нізкая, то тут асабліва няма сэнсу што браць. Так, 99. Можам пайсці і даць тут прусам крыху. Дарэчы, да разбораў Прусіі далучыліся і жамойце. Яны зараз збіраюцца Мемель сабе назад адваяваць. Мы ім у гэтым крыху дапаможам. Але, пэўна, не бітвамі, а дапаможам вось гэтай аблогай. Так, што тут ад нас хочуць? Хочуць, каб мы ўзялі вось гэтую пані ў якасці сваіх да свайго двара. У яе добрая дыпламатыя. Добрая дыпламатыя. Калі мы яе возьмем, мы, дарэчы, страцім 75 прэстыжу, але мы будзем у добрых адносінах з паміраючым ужо князем, таму не, мяне гэта не цікавіць. Так, прусы за нами. Мы выйшлі да Балтыку. Мы атрымалі балтыйскае узбярэжжа ў сваёй краіне. У нас з'явіліся два васалы не нашай рэлігіі, відзелізма. Мы можам запатрабаваць, каб яны перакінуліся ў славянскае язычніцтва. І мы гэта зробім. Нам будзе прасцей з імі ў такім выпадку наладжваць адносіны. Але яны хутчэй за ўсё ад гэтага адмовяцца. Ці запатрабуюць вось такія што яны запатрабуюць? Карацей, мы можам яго падтрымаць, у прынцыпе-то. Ён атрымае нейкую... Мы, карацей, будзем вінныя яму нейкую паслугу. Я б яго ўсё ж такі пахрысціў у язычніцтва. Хай будзе так. Ну і гэтага таксама пахрысцім. Аднарукі бандыт нейкі. А, глядзі, скаціна стварыў фракцыю.
Я яго пахрысціў, а ён стварыў супраць мяне фракцыю. Ну, скаціна. Добра. Распускаем пакуль што ўсіх. Давайте прыгледзімся агулам да таго, што ў нас тут адбываецца зараз на карце, на мапе нашай. Прусаў мы разабралі. Зараз да таго, што адбываецца з Прусіяй, далучыцца Жамойція, яны забяруць сабе Мемель. Хутчэй за ўсё, у іх тут ужо не будзе ніякіх праблемаў, таму што ад Прусіі засталося 9 чалавек. Это смешна. Прусія перастае існаваць, і пакуль, дарэчы, вось гэтая паляне не набрала моцную сілу, пакуль мы ў саюзе з Сілезіяй, нам трэба будзе засяродзіцца хутчэй за ўсё на Куявіі, адабраць сабе Мазуры, я так разумею, гэты рэгіён завецца хутчэй за ўсё. Мазовія, Мазовія, Паляне, Сілезія, Куявія. Вось Мазуры крыху вышэй. Мазуры крыху вышэй. Ну, гэту Прусію мы ўжо даемо як-небудзь пазней. Такім чынам, што агулам здарылася за гэтыя 2 гадзіны? Памёр наш мінулы кароль Руслан I, які аб'яднаў беларускія землі і стварыў каралеўства Белая Русь. На трон узышоў яго непаўналетні сын Руслан Русланович, якому было толькі 14 гадоў, але ён, у прынцыпе, пакуль што спраўляецца, ён вельмі хутка змог дамовіцца з Новгарадам пра ўзнаўленне саюза. Ён змог дамовіцца пра ўзнаўленне саюза з Сілезіяй, якая зараз таксама набірае моц вось у гэтым рэгіёне польскім і, у прынцыпе, у тэорыі можа аб'яднаць Польшу, таму што зараз пад ціскам Малдовы Панонія, яна ж хутчэй за ўсё Венгрыя павінна называцца. Панонія, ніколі не чуў гэтай назвы. Венгрыя, Угоршчына, штосьці такое. Вось таму Малдова пакуль занята тым, што ідзе кудысьці ўніз туды на Балканы, супраць Венгрыі. Тут, магчыма, з нашай дапамогай зможа аформіцца Польшча. І гэта для нас, у прынцыпе, будзе добра, калі мы будзем трымаць Польшчу такую больш-менш моцную, якая будзе нашым саюзнікам у розных справах. Таму што далей, калі мы зможам усё ж такі ўвесь балтыцкае ўзбярэжжа сабе падпарадкаваць, для нас наступнай задачай будзе дачакацца, калі памрэ кіраўнік Малдовы, таму што пры яго смерці краіна разваліцца на 3, можа нават ужо не на 3, на карацей будзе княства Молдова, будзе каралеўства Русь, будзе каралеўства Запорожжа, атрымаецца 3 каралеўствы. З 3 каралеўствамі мы ж адразу ж пачнем заваёўваць Русь, заваёўваць Кіеў, каб славянскія землі потым нам было лягчэй аб'яднаць. Па-першае, мы створам імперыю. Такім чынам мы зможам хутчэй дабіцца статусу імперыі, калі за намі будзе Балтык і Русь, і вось нейкія гэтыя землі чырвонай Русі. Гэта дазволіць нам стварыць імперыю, заснаваць імперыю. Зараз нам для гэтага не хапае прыкладна ўсяго. У нас толькі 35 умоўна 35 земляў. Гэта лічыцца развіццё, наколькі я памятаю. Там у кожнай зямлі ёсць нейкі свой паказчык развіцця, і ён укладваецца вось у гэтае. Нам трэба 120, трэба нашмат больш. І нам трэба, каб было 3 каралеўствы. У нас ужо будзе каралеўства Беларусь, у нас будзе каралеўства Літва за намі, у нас будзе каралеўства Кіеўская Русь, проста Русь, што дазволіць нам ужо аформіцца ў імперыю і зрабіць нашу ўладу яшчэ больш моцнай і надзейнай, што нават пры раздзяленні, калі ў нас там будзе шмат дзяцей, шмат сыноў, яны ўсе... Кожны з іх штосьці атрымае, і пры гэтым імперыя захаваецца ў сваіх межах. То бок мы не раздробімся, як гэта будзе ў выпадку з Малдовай. Наколькі я разумею, яны ўсё ж такі не імперыя, так, яны вялікае княства. То бок 3 вялікія княствы. Так, яны імперыю чамусьці не могуць ці не хочуць стварыць, не ведаю чаму.
Вось такі план прыкладна на наступнае праходжанне. Пойдзем на Балтык, дачакаемся развалу Малдовы, захопім Русь, створым імперыю і пасля гэтага ўжо будзем рухацца да арганізаванай рэлігіі. Я хачу стварыць, я хачу, каб наше славянскае язычніцтва стала такой жа ж аформленай рэлігіяй, як цяпер хрысціянства, каталіцтва ці праваслаўе. Такім чынам на кантыненце будзе прысутнічаць трэцяя такая сапраўдная рэлігія, у якой будуць свае рытуалы, свае нейкія такія сапраўдныя вераванні. І калі мы гэта зробім, гэта ўжо пэўна будзе нейкі 4-й, я спадзяюся, выпуск, то да 5-го я маю надзею, што мы зможам замахнуцца на аб'яднанне ўсіх славянаў. А аб'яднаць усіх славянаў гэта значыць захапіць тэрыторыі вось гэтыя тэрыторыі, то бок цэнтральную Еўропу, вось гэты кавалачак, дзе ўмоўна Гданьск, усялякія там памеранскія землі знаходзяцца. Нам прыйдзецца пайсці і захапіць Угоршчыну, узбярэжжа Адрыятычнага мора, калі гэта яно адрыятычнае, так. Вось, карацей, усе Балканы. Нам прыйдзецца хутчэй за ўсё паваяваць з візантыйскай імперыяй, за Балгарыю, за Сербію, за ўсё, што вось тут знаходзіцца. Ну, карацей, працы ў нас будзе даволі шмат. Таму будзе цікава. Ну і з Новгарадам, хутчэй за ўсё, з Новгарадам мы зможам дамовіцца нейкімі дынастычнымі шлюбамі. Проста ў нейкі момант пашлюбіўшы, калі мы ўжо будзем у стане імперыі, калі проста пашлюбім нашага сына з кім-небудзь, з умоўнай якой-небудзь дочкай з Новгарада. Але гэта ўжо тое, што адбудзецца ў будучыні. Вялікі ўсім дзякую, хто дагледзеў, хацеў сказаць, гэты выпуск відзіка, але гэта ж агулам нават не відзік, хто дагледзеў гэты стрым да канца. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, што свой час аддалі на гэта. Бывайце, пэўна, пабачымся, пачуемся праз некаторы час. Усім да вітання, да пабачэння.